Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Спявайце Пану новую песню. Спявай Пану, уся зямля, веліч і хвала перад Яго абліччам, моц і прыгажосць у Яго святыні. Падчас гэтай святой імшы малюся за памерлага Івана, просячы, каб добры міласэрны Пан прабачыў яму правіны і прыняў у супольнасць усіх святых. Перапросім за нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Хрысце, змілуйся. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся. Пане, змілуйся. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане, Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Езу Хрысце. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, кіруй нашым жыццём паводле Тваёй волі, каб мы ў імя Твайго ўмілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. У ранейшыя часы прыніжана была зямля Забулонава і зямля Нефталілава, але ў будучыні праслаўлены будзе прыморскі шлях, зямля за Ярданам, Галілея язычнікаў. Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнаю ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяна. Гэта слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Пан маё святло і маё збаўленне. Каго ж мне баяцца? Пана палажыцца майго, каго ж мне палохацца? Пан маё святло і маё збаўленне. Аднаго я прашу Пана, і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Пан маё святло і маё збаўленне. Веру, што ўбачу дабрыню Пана ў краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будзь мужным. Няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Пан маё святло і маё збаўленне. Чытанне першага паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў. Заклікаю вас, браты, дзеля імя нашага Пана Езуса Хрыста, каб усе вы гаварылі адно і тое ж, і каб не было паміж вамі расколу, але каб з'ядналіся вы ў адным духу і аднадумстве. Бо ад людзей Хлоі я даведаўся, браты мае, што ўзнікаюць паміж вамі спрэчкі. Я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа: Я Паўла, я Апалоса, я Кефаса, а я Хрыста. Хіба падзяліўся Хрыстус? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас? Або ці ў імя Паўла вы былі ахрышчаныя? Хрыстус паслаў мяне не хрысціць, але абвяшчаць добрую навіну, і не мудрасцю слова, каб не зрабіць марным крыжа Хрыстовага. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Езус абвяшчаў Евангелле аб Валадарстве і лячыў усялякую хваробу людзей. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус пачуў, што Яна зняволілі, адышоў у Галілею. І, пакінуўшы Назарат, прыйшоў і пасяліўся ў Кафарнауме прыморскім, у межах Завулона і Нефталія. Так збылося сказана прарокам Ісаем, які кажа: «Зямля Завулона і зямля Нефталіева, на шляху марскім за Іарданам, Галілея язычнікаў, народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае, над жыхарамі краіны смяротнага ценю зазяла святло». З таго часу Езус пачаў прапаведаваць і казаць: «Пакайцеся, бо наблізілася Валадарства Нябеснае». Калі Езус праходзіў каля Галілейскага мора, убачыў двух братоў: Сымона, якога назвалі Пятром, і ягонага брата Андрэя, які закідалі сеткі ў мора, бо яны былі рыбакамі, і сказаў ім: «Ідзіце за мною, і я зраблю вас лаўцамі людзей». Яны адразу пакінулі сеткі і пайшлі за ім. А калі пайшоў адтуль далей, ён убачыў іншых двух братоў: Якуба, сына Забыдэя, і Яна, брата ягонага, якія ў чаўне з бацькам іхнім Забыдэем правілі сеткі свае, і ён паклікаў іх. Яны адразу пакінулі човен і бацьку свайго і пайшлі за ім. І хадзіў Езус па ўсёй Галілеі, навучаючы там у сінагогах і абвяшчаючы Евангелле аб Валадарстве, і лячыў ён усялякую хваробу і усялякую немач у людзей. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Тыдзень таму назад і 2 тыдні таму назад мы чулі і чыталі пра Яна Хрысціцеля. І сёння таксама Евангелле нам пра яго прыпамінае, але не ў звычайных умовах, бо гэтыя умовы такія, што тутака ўжо Яна зняволілі. І калі зняволілі Яна, паводле Евангелля Мацвея, распачынае сваю дзейнасць збаўчую Езус Хрыстос у свеце, аб'яўляецца. Няма што ён аб'яўляецца ў Кане Галілейскай, паводле Евангелля будзем чытаць святога Яна, а тутака, калі толькі дайшла чутка да яго, што зняволілі Яна, Езус прыйшоў у тое самае месца, дзе прапаведаваў Ян. У тое самае месца. Якбы прыйшоў, каб цяг дальше таго, што Ян Хрысціцель чыніў, каб Езус Хрыстос чыніў. Ну, хтосьці бы так сказаў, это правильно, разуменне такого. Але таксама тут трэба сказаць, што Ян Хрысціцель быў для гэтага пасланы, каб прапаведаваць і заклікаць да навяртання. І сёння Езус Хрыстос тое самае гаворыць: «Пакайцеся, бо наблізілася Валадарства Нябеснае». Тое самае, што і Ян хрысціў вадою для адпушчэння грахоў, тое, што я гаварыў тыдзень таму назад. Пра што нам гэта Евангелле гаворыць сёння? Гэты пачатак незвычайны, хтосьці пісаў якісь інфармацыі. Не, гэта вельмі важна. Гэта сталасць. Чаму? Бо Бог хоча, каб мы былі сталымі. Калісьці да мяне прыйшоў пэвен мужчына, который за мной паразмаўляў, абрадаваўся, я яму адказаў на некалькі пытанняў, якія ён хацеў пачуць, і пайшоў. 2 гады пазней ізноў з'явіўся. Гаворыць: «Ксёндз, як тут калісьці з ксяндзом размаўляў, гавару, да, а ты дзе жывеш? У маёй парафіі?» Гавару, да, у маёй парафіі. Гаворыць. А што я ў касцёле не бачу? А ксёндз па касцёле не быў патрэбны. Я з ксяндзом размаўляў, на 2 гады мне хватило гэтага. Гаворыць: «А цяпер што?» А цяпер мне дрэнна, горш, чым было тады. Горш? Чаму горш табе, чым было тады? Ну, погорш я. Я прыйшоў зноў да ксяндза паразмаўляць. Ну, для мяне так размаўляць, і што гэта размова? Да, дапамагае. Я гавару: не так гэта дзейнічае. Дзейнічае гэта зусім інакш. Дзейнічае гэта як кветка, якую мы маем. Калі мы яе падліваем, яна пачынае узрастаць і ў пэўным моманце выпускае цвяток, мы яе перастаем падліваць, іх перастане падліваць на месяц. Хана кветкі будзе, ужо нічога мы з яе не выцягнем. Калі я прыехаў у семінарыі, і пасля трэцяга года мне такая участь выпала, што да 3 гадоў мы жылі там у пакоях такіх, там было па тры, па чатыры клерыка ў адным пакоі, а потом, калі ўжо на чацвёртым годзе я быў, мне позволили жить у пакоі, дзе адзін я жыў. Калі вошел в этот пакой, гляжу, кветка есть такая. Сухая, сухая, да что там что-то зеленится еще. Может, я что-нибудь з яе вытяну. Начал подливать, подливал, подливал. Праз 3 года эта кветка мой невеликий покой оплела полностью. Обкрутила круг на 360 градусов. Я обрадовался, вядома, закончилась семинария, я пошел працаваць у Сталёвую Волю, а калі ты маладым святаром, то 5 гадоў першыя трэба прыязджаць на такія сустрэчы кваліфікацыйныя, там сам трэба чытаць, трэба сваю веду пацвердзіць тое, што там калі здабыў магістра і так далее, і развівацца, там розныя пытанні такія задаюць, трэба экзамены праходзіць, ці я магу то спраўляць, ці не магу спраўляць, то ўсё такі працэс там даецца. І вам здаецца, што толькі ксяндза высвенцілі, ўжо можа спавядаць, казаць, гаварыць, гэта не так ўсё дзейнічае. Трэба сваю кваліфікацыю пацвярджаць, як гэта робяць лекары вельмі часта. Бо штосьці новае прыходзіць, трэба развівацца, і таксама ксяндзы. Ён таксама развіваецца. Я думаю, пойду ў пакой, дзе калісьці жыў, захожу, гэтай кветкі нічога не осталось. Только ваза, где она росла, и всё. Сухое вообще высохло. Я имел такого співбрата ў навіцяце, які там, як да мяне прыехаў, разам мы амаль разам жылі ў адным пакоі, то я меў у сваім пакоі побач, па суседству у мяне, кактус. І кактус той трэба падбіраць, тако было раз на полгода. Засушыў яго, засушыў, не знаю як, ну, засушыў. Здавалася бы, што толькі раз на полгода вады. Забыў, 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 раз на полгода. Можна забыць, кожны дзень падліваць, каб для яго памятку. А так раз на полгода. Да чаго гавару? Гавару, да сталасці у нашай веры. Не хватит прийти раз на год у касцёл, не хватит раз прийти до конфессионалу. Я это ничего не атрымаю. Я атрымаю адпушчэнне грахоў, але я не пачую, што я ўзрастаю. І гэтая кветка, і не хватит, калі яна выпусціла першую кветку, і этого ты больше яшчэ падліваць. Каб яшчэ выпусціла больш кветак, бо гэтая кветка, яна патрабуе яшчэ больш вітаміна, яшчэ больш увагі цягне і так далей, і так далей. Трэба за ёй глядзець. І таксама з ёй, з вераю. І ён говорит: «А мне стало так лепей. Лепей, ксёндз, я поэтому не хадзіў у касцёл 2 гады. Бо мне так лепей было. З ксяндзом размаўляла, паслухаў там казанне якоїсь, і прыемна стало, думаю, а на 2 гады мне хватит казання». Не дасться паехаць на 2 гады на адным тым самым. Трэба ў якісьці спосаб развівацца. Езус Хрыстос, як бачым, закончыў Ян Хрысціцель, пачуў, што зняволілі, Езус Хрыстос выходзіць, каб весці далейшую дзейнасць таго, што Ян Хрысціцель. Ян Хрысціцель запавядаў Езуса Хрыста, а Езус Хрыстос ужо гаворыць: «Пакайцеся, бо ўжо прыйшло Валадарства вас, яно ёсць ва мне». І сёння гэтае слово гучаць таксама да нас, каб мы ў гэтае слово маглі паверыць і маглі іх прыняць, бо іначай як, у які спосаб? А што нам да гэтага патрэбна? Нам да гэтага патрэбна тое, што Езус Хрыстос робіць на першых кроках Евангелія. Тое, што робіць на першых. Езус Хрыстос, сёння мы чуем, кліча апосталаў, якіх былі яны рыбакамі. Ян і Пётр, Андрэй і Пётр брат, Ян і Якуб, братья двоих, были рыбаками. Не, Езус Хрыстос мог паглядзець ученых Писаний, і прыйшоў бы, зрабіў якісьці цуд, і навязано прыпомнілі пра прарока Ісая, і тут адкрылася: «А, гэта Месія, ура, мы на цябе чакалі!» І ўсе бы адразу яго знеслі да прыстолу Бога і караля, і кланяліся, выхадзілі. Но не, Езус Хрыстос прыходзіць у звычайных рэчах. Не ведаю, ці у вас так ёсць. У мяне, калі я задумаю штосьці распачаць такое вельмі важнае, я думаю, з чаго тут распачаць? І размяркоўваю, ці з гэтай справы, ці з гэтай, ці з той. І так чалавек задумаецца. Оказывается, трэба звычайную рэч распачаць. Калі чалавек распачне, то ўжо ўсё каціцца з горкі. Каціцца з горкі. Гэта можна было параўнаць да баксёра, які мае выйсці на рынг і стачыць першую барацьбу. Яму прадставілі кандыдата, з якім будзе бароцца, ён узяў, адкрыў яго дасье, прачытаў: так, гэты кандыдат 30 раз выйграў і 30 раз нокаутом. Я не, з такім не хачу бароцца. Это наступны кандыдат. 30 раз проиграл, 30 раз на доску пришел. О, хорошо, я с ним буду бороться. Ну, проиграл, то я выиграю. Як он проигрывает, я сам на полосе. Не, так человек не будет развиваться. Павінен выйсці і против большего, мацнейшего попробовать пазмагацца. Чаму? Бо гэты мацнейшы і больш прафесіянальны кандыдат, который добра валодае перчатками, руками, то ён будзе пакажа, якая моя слабая сторона, тады я буду ведаць, над чым працаваць, што развіваць больш. Это і ёсць звычайная справа. Как мы сабе не выбіралі, глядзіце, Ісус Христос не выбірае сабе якісьці дасведчаных кандыдатаў. Как мы стварылі якую-нибудь фірму, якой бы сапраўды улажылі бы шмат грошай, мы шукалі добрых людзей, каб добра наша фірма развівалася. Ісус Христос закладвае фірму звычайнымі людзьмі, звычайнымі рыбакамі. Яны былі вучоныя, бо яны зналі, чыталі, вот тыя гады кожны павінен быў, калі ты быў жыдом, кожны быў павінен прайсці так званую воскресную школу, катехізацыю. І не зналі Святое Писание, але пастолькі настолькі. Столькі зналі, сколько ім трэба было, каб яны Ісуса Христа не распазналі, дзякуючы Слову Божаму, але дзякуючы яму дзеянню. Бо Ісус Христос выбірае звычайныя справы. І в гэтых звычайных справах пробуе нам паказаць. Напрыклад, так, якісьці спартовец, напрыклад, прытачу такога Адама Малыша, польскі спартовец, который прыгаў калісьці з трампліна, чэмпіён мира. Пачаткі туды. Тут такі герой быў для Польшчы, як я вам рассказываю. Чаму? А з чаго ён распачынаў? Калісьці ўзяў гэблік, выстрыгаў з досак сабе лыжы і пашоў, крутил шпагатом и пошел прыгать. Первый раз прыгнул 5 метров, другий раз 6, 20 сантиметров, а с третьим разом упал. За четвертым разом уже сел, вообще смеялись. И все. А потом что? Пришел тренер, сказал: «Ну что, посядай 5 разов, 10 раз отожмися». И началось вот это, звычайных рэчаў. Мне там трэба было адразу вайсці на трамплин и полететь 200 метров у этих у дальнобоях. Не, не трэба было. Это было звычайныя рэчы. Таксама, калі мы паглядзім добрых спартсменаў, у які спосаб яны развіваюцца. Не адразу, але праца і праца і праца. Распачаць за звычайных рэчаў. А мы ў нашым жыцці чакаем часамі такога якогась феерверка, што ж тут распачаць, змяняць наша жыццё. А Ісус Христос говорит: звычайная справа. Не трэба дзесьці глядзець у перспектыву. Памятаю, як ішоў у семінарыі, конечно, ніхто не знал, я нікому не гаварыў у сваёй вёсцы. Ну, конечно, калі мой бацька даведаўся за 3 дні да выезду мяне ў Польшу, у семінарыі, конечно, там, ну, як хто туда поедет, але там і вёска нічога не знала. Ну і была, прыехаў до мяне ксёндз Крыштаф Пасвята, былы пробашч там з Гатова, калісьці ён таксама працаваў, памятаеце, можа, яго. Прыехаў тада, быў адказны за пакліканне, каб мяне забраць з маёй торбачкой, там, каб, ну, вядома, і носки, а ў другой торбачке было одеяло и подушка, трэба было целое одеяло, подушку. Всегда приехала. Ну, такая была традиция, ну, трэба было брать с собой, потому что там придут, там будешь спать тогда без одеяла, а ну, купляй себе, их надо было. Ну, и когда приехал, была імша такая, ну и после імшы, там никто, никого там не было, только я был, еще кандидатка была до сестр Маці Божьей Милосердности, чи до сестры, там, где сестра Фаустина была, этого ордену. Ну и отправилась імша, и там такая бабулька такая шла и говорит: А куда ж ты поедешь? Ты ж не на меня на ксяндза! Ой, оставь ты это, оставь ты это», так и говорит. Потому что, говорю, я это слово пачуў, але добра, што не пачуў сэрцам, я только пачуў сэрцам, да. Сапраўды, можа, бы оставил бы. А сёння, калі я з яе бачуся, вельмі часта яшчэ жыве, дзякуй Богу. «Ой, ксёндз, на вас затрясла, голову пахиляю. Ничего страшного, что вы ж не ведалі, что так будет, что я сапраўды останусь ксяндзом, что я пройду в эти экзамены, які вы думали, что не для меня». О, да, хорошо. Но это так люди сами. Звычайная справа. Звычайная. Глядзіце, што Ісус Христос нікаго не касуе, не сцірае, кожнаму дае свой шанец. Свой шанец. І сёння мы можам сабе задаць пытанне, падсумоўваючы нашу гамілію. Бо сёння мы выконваем розныя працы ў нашым жыцці. Распачынаючы ад дворніка, заканчваючы на прафесары, альбо нават на дырэктары якойсьці вялікай арганізацыі, якая добра перспектыўная. Паверце, Бог вас для гэтага стварыў. І каб не вы, свет бы сёння ішоў у другую сторону. Ён бы іначай круціўся. Вы для гэтага света створаныя і пакліканыя для гэтых прац, якія сёння выконваюцца. Гэта такая пэўнасць, бо Ісус Христос пра гэта гаворыць, бо Ён кліча кожнага па-свойму. І з кожнай працы хоча, каб мы знайшлі у кожнай, да вы звычайных рыбаках. Гаворыць: «Рыбу ловіце, будзеце людзей лавіць. Замятаеце двары, будзеце замятаць тое, што бруднае ў сэрцах людскіх, сваім прыкладам паказваць». Прыгожыя словы, якія Езус Хрыстос сёння кіруе ў розных нашых працах. Каб мы паверылі ў тое, што мы выконваем, і мы маглі падзякаваць Пану Богу за тую прафесію, якую мы маем, і за тое пакліканне, якое мы сёння выконваем. Просім за тым, браты і сёстры, каб мы ў нашым жыцці, па-першае, былі сталымі ў нашай веры. Па-другое, каб мы не паддавались так лёгка, але нашыя справы, якія мы дзесьці там камарым іх, і, можа, сапраўды іх можам учыніць, каб мы не думалі, в які спосаб распачаць такі феерверк, каб усе нам хлопалі і пляскалі ў далоні, але ў звычайны спосаб. А калі мы гэта учынім, зробім першы крок у нашым жыцці, то затым паявяцца і плады, якія, напэўна, дзесьці на кожным дрэве вырастаюць, і таксама у нашым сэрцы яны з'явяцца. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Тварца неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Разам з Езусам Хрыстом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім Касцёле, узнесем да Бога нашыя супольныя малітвы за святы Касцёл, каб ён верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы, Цябе просім. Выслухай нас, За Пане. святога Айца, каб яго ініцыятыва дзеля пашырэння Хрыстовага вучэння ва ўсім свеце знайшла падтрымку сярод вернікаў, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашых блізкіх памерлых, асаблівы спосаб памерлага Івана, каб добры міласэрны Пан прыняў у супольнасць усіх святых, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой Імшы Божае Слова вучыла нас распазнаць Божую волю, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. У раздадзеных стрэлках нумар 18. О, святый, Памаліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане наш Божа, прымі ласкава і асвяці гэтыя дары, каб яны сталі для нас сакрамантам збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці на грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, Асанна на вышынях, Асанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Асанна на вышынях, Асанна на вышынях, Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё. Ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе аб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові. Разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Івана і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знакі супакою. Пану молы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Вось Баранак Божы. Вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Свяці маё цела, аздараві сэрца Міласць Твая дасягае неба, праўда Твая вышэй зор. Ты адзіны верны, Ты адзіны вечны, Ты адзіны годны славы. Ты адзіны слаўны, Ты адзіны Цар мой, Ты адзіны Бог мой навекі. Ты адзіны верны, Ты адзіны вечны, Ты адзіны годны славы. Ты адзіны слаўны, Ты адзіны Цар мой, Ты адзіны Бог мой навекі. Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. В издательных сборниках номер 224. Госпадзь мой, так было заўсёды. Госпадзь мой, заўсёды будзе так. Ты, Госпадзь, хто здарае ўсе народы, Нясу Тваё як перамогі сцяг. Ты, Госпадзь мой, так было заўсёды. Ты, Госпадзь мой, заўсёды будзе так. Ты, Госпадзь, хто здарае ўсе народы, Нясу Тваё як перамогі сцяг. Табе, мой Бог, хачу хваліць, Табе з маім жыццём служыць і абвяшчаць Тваю славу ўсяму сусвету. Табе, мой Бог, хачу спяваць, Усемагутны Божа, пакорна Цябе просім, учыні, каб, атрымліваючы Тваю жыватворчую ласку, мы заўсёды радаваліся Твайму нябеснаму дару. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 26 студзеня, заўтра, успамін святога Цімафея і Ціта, біскупаў. 28 успамін святога Тамаша Аквінскага, прэзбітэра і доктара Касцёла, 30 у пятніцу успамін благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча, айца-заснавальніка міхалітаў. Вось яго партрэт тут знаходзіцца. Калі камусьці ўдасца 30-го расказаць яму анекдот, каб ён засмяяўся на гэтым партрэце, там золата. Можаце потым пастарацца. 31 студзеня, ў суботу, успамін святога Яна Боска, прэзбітэра. У нашай парафіі трываюць калядныя адведзіны, гэта перадусім малітва, благаслаўленне, асвячэнне дамоў, кватэр, а таксама магчымасць размовы са святаром. 1 лютага паводле традыцыі пасля святой імшы а 12 гадзіне адбудзецца фестываль, прысвечаны благаслаўлёнаму Браніславу Маркевічу. Заахвочваю да чыннага творчага удзелу, можна заспяваць калядку, прачытаць верш, намаляваць калядную картыну, малюнак, запісацца можна ў закрыстыі або ў Насці. З 21 па 29 студзеня адпраўляем навенну перад успамінам Браніслава Маркевіча, айца-заснавальніка ордэна, да якога я прыналежу. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакрамэнце адбываецца кожны дзень ад 14 да 19. Дзякую за ахвяраванне, за спевы праў літургіі, за прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы, адснежванне тэрыторыі вакол капліцы, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае нарадзін дзяцей, за тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя і за нас кожнага, даручаючы паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша і заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Прыміце Божае благаслаўленне. Толькі магу столькі даць, колькі маю. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. У звычайным спеўніку нумар 159. Хрыстос нарадзіўся, Дзіва радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, Дзіва радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Промень ласкі Божай над зямлёй праліўся, каб наведаць шчасце, хто нарадзіўся. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся, Дзіва радасць прамяніцца, будзем весяліцца. Не спі, абудзіся, Хрыстос нарадзіўся. Няхай будзе пахвалёны. Найсвяцейшы Сакрамант, Праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і